краіны, і сімвалы помніць, і ведаць павінны. А зараз, сябры, звярніце ўвагу: трохколерны выгляд айчыннага сцягу. Я колер чырвоны, знак сонца і дружбы. Вякамі ніхто не мог гэта парушыць. Мы мірныя людзі. Для нас перамога была абарона ад ворага злога. Жылі небагата, пад гнётам стагналі, але была вера, што некалі сонца загляне з-за хмар і ў наша ваконца. Чырвоныя боты насілі баяры, чырвоныя сцягі былі ў камунараў. Са сцягам у бой партызаны ішлі, як гналі чужынцаў з роднай зямлі. Я колер зялёны, лясоў і дубоў, дзе дом для аленяў, ласёў і зуброў, зялёныя пашы, лугі сенажаці, дала нам у спадчыну наша прамаці. Мы гэтак ласкавую прыроду завём, у ёй дыхаем, кормімся і жывём. Шануйце ж, як маці, і дбайце пра потым, бо дыханне Еўропы ў нашых балотах. Я колер жыцця і свабоднага шляху. Не мог я скарыцца ні немцу, ні ляху. Вяла меня мудрасць шырокім гасцінцам. Не быў я расстанны яботым чужынцам. І ціхія душы, і светлыя вочы за многа вякоў не ўдалося азмрочыць. Няхай жа светла будзе заўжды, без войнаў, канфліктаў, без слёз і бяды. Лунае наш сцяг над домам урада, над хатамі школы, дзіцячага сада, У гонар герояў і алімпійцаў. А ў святы да вёскі і да сталіцы. Высокія сімвалы, мірная праца і гонар. Магу грамадзянінам звацца.